Добрый день, поважанные сябры Европейского парламента. Мое имя Полина Шаренда-Панасюк. Я представляю тут громадянскую кампанию «Европейская Беларусь», якая выступает за интеграцию свободной Беларуси у Европу. Вось гэты сцяг символ нашего змагання, символ нашей кампании. За гэтыя сцягі мяне і моих сяброў збіваюць, кідаюць у турмы, падвяргаюць жахлівым катаванням. Наша кампанія рыхтавала і рэвалюцыю 2020 году. За гэта я разам з нашымі сябрамі грамадзянскай кампаніі «Европейская Беларусь» была арыштаваная ў студзені 2021 году. 4 гады мяне трымалі як палітычнага закладніка рэжыму Лукашэнкі. Я прайшла праз пекла турмаў дыктатара, які ў нязменным выглядзе захаваў метады фізічнага і псіхічнага вынішчэння сталінскага гулагу. 4 гады поўнай ізаляцыі ад свету, ад дзяцей і родных. 4 гады адзіночных камераў, перасыльных вагонаў, 270 дзён гэтак званых штрафных ізалятараў, месцаў ізаляцыі і катаванняў. Але я вытрымала і выйшла на свабоду. Я выйшла на свабоду, у тым ліку і дзякуючы вашай прынцыповай пазіцыі, спадары дэпутаты Еўрапейскага парламенту. Я вельмі ўдзячная асабіста прэзідэнту пані Роберце Мецола за ўсе тыя захады, што былі зробленыя дзеля майго вызвалення. Я таксама хачу падзякаваць усім, хто змагаўся за маё вызваленне сярод прысутных. Але дагэтуль у Беларусі ў закладніках тэрарыстычнага рэжыму знаходзяцца тысячы іншых палітвязняў. Сярод іх мае паплечнікі з Еўрапейскай Беларусі, Евген Афнагель, Максім Вінярскі, Андрей Войніч, Павел Юхневіч. Шмат аб кім з палітвязняў няма звестак ужо больш 2 год, як адным з лідараў беларускай нацыі Міколі Статкевічы. Невядома, ці ўвогуле жывы ён. Таксама катастрафічнае становішча ў жанчын палітзняволеных. Вікторыі Кульшы, Алены Гнаук, Вольгі Маёравай. Я вельмі трывожуся за іх жыццё. Шаноўнае спадарства, ужо 30 год у цэнтры Еўропы ля самай мяжы з развязам існуюць канцлагеры, дзе катуюць і забіваюць людзей толькі за іх імкненне да свабоды. Гэта недапушчальна, каб цывілізаваны свет мірыўся з фактам, што Беларусь працягвае знаходзіцца пад улады псіхічна хворага тэрарыста. Я выйшла на свабоду толькі дзякуючы ціску на гэты рэжым. Не верце хлуслівым заявам рэжыму і ягоных хаўруснікаў, што палітвязні выпускаюцца нібыта праз гуманізм. Не. З людзей катаваннямі выбіваюць прашэнне да Лукашэнкі аб памілаванні, прымушаюць здаваць пакаяльнае інтэрв'ю і падпісваць паперы аб супрацоўніцтве з КДБ. Людзей калечаць, шантажуюць, пагражаюць ціскам на сваякоў, забіраюць дзяцей і маёмасць. Сотні тысячаў беларусаў пад пагрозаю новых рэпрэсіяў вымушаны былі ўцякаць з краіны. Я заклікаю да ўзмацнення ціску, рэальнага ціску на гэты рэжым, не толькі праз увядзенне новых санкцыяў і дасканалага кантролю над іх ажыццяўленнем. Супраць рэжыму мусяць быць уведзены паўнавартасная блакада і гандлёвы эмбарга на падставе 33 артыкулу статута Міжнароднай арганізацыі працы. Праз канцлагер пад назвай Беларусь не павінна быць ніякага транзіту тавараў, якія ідуць у Еўропу з Кітаю і іншых краін Усходу. Рэжым павінен стаць поўным ізгоем у палітычным, эканамічным і спартовым плане. Гэта рэальныя дзеянні, якія прымусяць рэжым выпусціць палітвязняў. І гэта будзе першы крок дзеля вызвалення ўсяго народу Беларусі. Без вольнай Беларусі існаванне свабоды і дэмакратыі ў Еўропе заўжды будзе пад пагрозаю, у тым ліку пад пагрозаю расійскай агрэсіі. Таксама перамога ва ўкраіне не будзе мажлівай і поўнай без свабоднай Беларусі. Апазіцыя Беларусі змагаецца супраць дыктатуры за свабодную, незалежную і дэмакратычную Беларусь. Мы змагаемся за тыя каштоўнасці, на якіх заснаваны еўрапейскі звяз. У гэтай барацьбе нам патрэбная ваша дапамога у абароне наших агульных каштоўнасцяў.
Вы можете дапамагчы нам вызваліць наших сябраў і наших лідараў, якія сёння знаходзяцца ў турмах. Вы можете дапамагчы Еўропе пазбавіцца ад злачынцаў, якія развязалі крывавую вайну супраць Украіну, Лукашенка і Пуціна. За нашу і вашу свабоду. Жыве Беларусь! Thank you.